Вітаю, шановне спадарства! З вами Наталя Сліж. Ви на каналі Астрологія, Гісторія і Рок-н-рол і на тіктоку Астромах. І сьогодні я хочу вам розповісти менавіта пра музей у Варшаве. Гэта музей горада Варшавы і знаходзіцца ён у самым цэнтры Варшавы, стары рынак. Сам музей вельмі цікавы, экспазіцыя цікавы і будынак не менш цікавы. Як аказалася, што у ім захаваліся скляпенні старажытныя і можна паглядзець гэтыя фундаменты, гэтую муроўку. Некаторыя засталіся яшчэ арыгінальныя перакрыцці. І з гэтага пункту гледжання нават варта наведаць гэты музей. Ну і таксама Варшава мае непасрэднае дачыненне да гісторыі Беларусі. У плане экспазіцыі цікава паглядзець і археалагічныя рэчы, які знаходзяцца на першым, нават не на першым, а менавіта ў скляпеннях. Пасля вопратка цікавая, пэўныя цікавыя моманты і старажытныя, і сучасныя. Ёсць партрэтная невялічкая экспазіцыя, дзе можна пабачыць прадстаўнікоў з Вялікага княства Літоўскага. Таксама ёсць археалагічныя раскопы, якія прадстаўляюць з каралеўскага палаца пэўныя рэшткі, якія былі вынайдзены ў Вісле. Гэта так званы дельфін, і ён вельмі цікава быў ідэнтыфікаваны менавіта праз верш, які быў прысвечаны Варшаве ў гэты перыяд. Яшчэ там панарамная вялікая пляцоўка на самым версе, і можна паглядзець Варшаву, як яна выглядае. Сам музей адкрывае свае дзверы для наведвання бясплатна па чацвяргах. І можна, калі ў гэты перыяд быць у Варшаве, яго наведаць і паглядзець. Займае гэта не менш за гадзіну, а то і больш, таму што хутка не атрымліваецца, бо на кожным паверсе нейкія такія цікавыя арыгінальныя рэчы, якія хочацца павольна паглядзець. Ну і таксама некаторую экспазіцыю вы можаце паглядзець у гэтым відэо, такія цікавыя рэчы. Спадзяюся, вам это відэо спадабалася. Падпісвайцеся і атрымлівайце цікавую новую інфармацыю на маім канале.